дзень, паважаныя наведвальнікі музея, дзяржаўнай установы адукацыі Вяліміцкая сярэдняя школа. Наш музей называецца «Зямля нашых продкаў. Мінулае і сучаснае». Паважаныя наведвальнікі, я хочу вам расказаць пра быт нашых землякоў і дакументы сведчаць. Для селяніна цяжка было набыць прылады працы, таму яму даводзілася рабіць іх сваімі рукамі. У нашым музеі ёсць цэбер, лапата для выпечкі хлеба, вілы, малацільны цэп, дуга, хамут, маслабойка для збівання з вяршковай смятаны масла, вялікая колькасць чыгуноў і гаршкоў. Усё гэта дабро стаяла ў жаночым куце каля печы. Ёсць льняная мужыцкая сарочка, якая у спёку дапамагала гаспадару не ўпрэць. Кажучы сённяшнім языком, гэта экалагічнае чыстае адзенне. Абуткам служылі лапці, плеценыя з лыка. Плесці лапці лічылася лёгкаю дзейнасцю, якой займаўся гаспадар між справаю. Але ў іх быў адзін мінус – яны хутка зношваліся. Скураны абутак насілі больш багатыя людзі, і скураны абутак лічыўся роскашу. У нашым музеі таксама яны ёсць. Гэта маленькія жаночыя чаравічкі, якія насіла жанчына на выданне. Потым у нас ідзе кудзеля, якую сукалі жанчыны, седзячы вечарам на канапе, каб забяспечыць сваю сям'ю адзеннем. Дзяўчына на выданне старалася зрабіць усё неабходнае для будучага сямейнага жыцця. У нашым музеі ёсць кухар. На ім знаходзіцца жалезны прас, драўлянае прасла. Па ўспамінах жыхаркі вёскі Старына Мароз Лідзіі яна гаварыла, што высока трымала сваю галаву на сваім вяселлі, таму што ў яе быў кухар. Не ў кожнай маладой сям'і ён быў. Яе бацька заказаў яго у майстра з Давыдгарадка. Прыгожвалі свае дамы сурвэткамі, ручнікамі, і абавязкова ў кожнай хаце павінна была вісець у чырвоным куце ікона, якая перадавалася з пакалення ў пакаленне. Землі сяла Вялімічы успамінаюцца з 1392 года у даравальнай грамаце шляхціцу Федзька Вайніловічу. У нашым музеі ёсць дакумент аб дараванні шляхецтва Зіновічу Ляшкевічу Альпенскаму. У цяжкія часы нашы землякі служылі ў войску. Аб гэтым сведчыць свідзецельства о явке к исполнению воинской повинности. У нашым музеі ёсць здымкі Шмата Антона і Ранцевіча Усевалада, якія служылі ў расійскай арміі ў 1914-1917 годах, за што атрымалі георгскія крыжы. У 1921 годзе вёска знаходзілася пад уладай Польшчы. У нашым музеі ёсць дакументы, якія сведчаць аб гандлёвай здзелцы, дырэктывы і дазвол на службу ў войску. Нашы землякі на здымках знаходзяцца ў польскай арміі. Часцей за ўсё яны служылі ў пяхоце. У 1939 годзе яны трапілі ў палон у чырвоную армію і вермахт. Некаторыя вярнуліся ў Вялімічы, а ёсць звесткі, што некаторыя людзі служылі ў арміі Уладзіслава Андерса з усімі іхнімі падзеямі. Паслухайце трагічны расказ аб лёсе сям'і Мамайка. Яны жылі ў невялікім хутары Борачкі. Там зямля была неўрадлівая і часта забалочаная, таму не хапала ежы нават пракарміць сябе. І часта ім прыходзілася працаваць на багатых людзей, якія давалі бульбу, зерне, грошы. Калі чырвоная армія ў 1939 годзе прыйшла на нашыя землі, яны ўзрадаваліся і пачалі працаваць грамадскімі дзеячамі, суддзямі, дэпутатамі.
А ўжо ў 1941 годзе, калі Чырвоная армія адступала, яны дапамагалі ім з адзеннем, ежай, лекамі. І калі пра гэта даведаліся немцы, яны прыехалі з Солтанам, расстралялі іх і падпалілі іхнія дзелы ў хаце. Адпраўленыя ў Германію велямічанцы адпраўлялі паштоўкі, у якіх пісалі аб нялёгкім лёсе. Школьная дзейнасць развіваецца з 19-годдзя. Аб гэтым сведчыць дакумент з 1875 года, што ўжо існавала Веляміцкая прыходская школа. Ёсць арыгінальны дакумент прашэння інспектара да свяшчэнніка Святалінскай царквы, альбомы, у якіх размешчаныя здымкі выпускнікоў і настаўнікаў розных гадоў. Я, экскурсавод Слуцкая Ганна, вучаніца 8 класа, буду рада бачыць вас у нашым музеі.